Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Вчора сталося така, я б сказала, доленосна подія. По-перше, Лукашенко зустрівся з Кітом Келлогом, назвав його «My friend, my friend». Там були такі гарячі обійми, що здавалося, що ці люди просто один одному ледь не рідні брати. Звичайно, Лукашенко в своєму стилі трошечки, знаєте, як це кажуть, російською пожурів немного Кіта Келлога, мовляв, ваш президент стільки шуму наробив. І стало відомо, причому, що дивно якось ця новина пройшла, не так гучно, не з такою радістю, як мені видається. Випустив опозиціонерів Лукашенко, верніше, і опозиціонерів, і політв'язнів. Серед них громадяни Польщі, Естонії, Латвії, Швеції, Сполучених Штатів та Японії. І ось, власне, серед них був і відомий опозиціонер, і колись кандидат в президенти Білорусі Тихановський, була також і ще одна пані, яка, видається, вчителька мені. Зараз ми про все це більш докладніше проговоримо разом з нашим гостем. Павло Свердлов, головний редактор Єврорадіо. Пане Павле, вітаю вас. Слава Україні. Доброго дня і героям слава. Я б хотіла вас запитати вашу реакцію на ось те, що білоруських політв'язнів випустили так з-за ґратів. Дуже б хотілося, щоб ви мені розповіли, як ви це сприймаєте, тому що я сьогодні мала вже нагоду говорити з представниками кабінету Світлани Тихановської. Вони кажуть, що десь це навіть не є добре, верніше те, яким чином їх випустили, тому що вони їх насильно нібито вивезли з країни. Як ви це бачите, як ви на це відреагуєте і як ви це сприймаєте? Слухайте, ну тое, што выпусцілі людзей, гэта вельмі добра. Дрэнна тое, што мала. Да? Всего 14 чалавек, пры тым, што палітвязняў сёння ў Беларусі 1100, гэта просто кропля, да? Гэта менш за 1%. Гэта толькі тыя палітвязні, пра якіх мы ведаем, якім праваабаронцы надалі гэты статус, напраўда ж за палітыкі сядзіць нашмат больш людзей. Вось. Так што, это супер, да, уже вывезли, не вывезли, да, тое, что люди вышли из-за кратов, тое, что их перестали катаваць просто там, да, потому что вот сегодня была пресс-конференция, и яны распавядалі, что им давялося перажыць. Вось гэтым экстрэмістам, як бы, да, якіх трымаюць на асобным рэжыме, Тихановскі 5 гадоў у камеры адзіночства, да, то бок в полной изоляции, по правилам драет эту камеру день и ночь, як бы, да, абсолютно без аніякай сувязі. За размову з ім сажають в сусідню камеру, як би, чоловіка, які перекинувся з ним просто парой слов. Наталія Дуліна, про яку ви згадали, це викладчиця лінгвістичного університету у Мінську, яна розповідала про те, як у снежні в декабрі, да, їх покидають з голими ногами у камері. Вот така от ситуація. Ось, власне, ця пані Наталя, також додам лише ремарку. Вчора стало відомо, що її взагалі вивозили з мішком на голові, і тому що вона не хотіла писати прохання про помилування, і їй сказали, що її взагалі везуть на розстріл. Але тим не менше, як ви розглядаєте ось цей факт, що їх вивезли з Білорусі, і от мені хочеться запитати ваші емоції, чому не було якогось, я принаймні серед своїх білоруських друзів не знайшла такого захоплення, що ось нарешті Тихановський на свободі? Тое, як їх вивозили, це скотство чисте, да, то бок начальник колонії викликає до себе жанчыну, і ён ведае, што яе вызваляюць, што яе выпускаюць, да, і ён їй каже: Наталья, апошні шанец у тебе написать прошение про помилование, да? А яна адмаўляецца писать вот эту паперу. Лукашенко, калі ласка, выпусти меня, передумала, раскаялась и так далее, да? И вот ён ей каже: у тебя апошні шанец, давай пиши. И она каже: не. И он каже: тады, везем тебе на расстрел. Як бы, я думаю, Наталья разумная жанчына, яна ведае, што ў Беларусі жанчын не расстрэльваюць, да? То бок мужчын расстрэльваюць, у нас смертное покарание не отменено, женщинам максимум 25 годов зневолення, да?
але ну все равно, что это такое? Это просто здзек, да? Это яшчэ раз просто націснуць псіхалагічна на чалавека, які ў поўнай уладзе гэтага начальніка калоніі, якому ён не можа все што заўгодна з ім зрабіць, да? Вот. А наконт радасці ёсць вялікая радасць. Як бы Сергей Тихановский это першы рэальна топовы, да, апозіцыянер, першы лідар апозіцыі, якого выпусцілі вот за апошнія 5 гадоў. Вось. І Лукашенко відавочна меў намер, ну, каб Тихановский поехал и развалил всю демократичную силу, да, весь демократичный рух, каб ён там сказал: так, Светлана, 5 годов хопіць табе, да, теперь я буду там кіраваць, да, потому что, ну, направду, это ж Тихановский был, он не был кандидатом у президента, его затрымали за 3 месяца до выборов, и он не поспел собрать и сдать подпись за себе, да, это зрабіла яго жонка за яго. Вось. Але ён быў адным з лідараў і сур'ёзных прэтэндэнтаў на гэтую пасаду. Ну і вось на то быў разлік, як бы, што ён прыедзе і пачне качаць правы, разгоніць там дарадцаў, да, пачне свае парадкі ўстанаўліваць. Ну цяпер мы бачым, што абсалютна гэта нічого не адбываецца. Тихановский сказаў: Светлана, ты лідар, я 5 гадоў знаходзіўся ў ізаляцыі, як вы ўяўляеце сабе, што я ўвогуле стану нечым кіраваць, да, і буду прымаць нейкія рашэнні, я просто не магу зараз, да? Ну і на чым ён хоча сканцэнтравацца, это, в прынцыпе, на тым, чым ён займаўся ў 2020 годзе, відэаблогінг, да, я не ведаю, што ён будзе, YouTube, TikTok, стрімы, відэа, што заўгодна, да? Але ён набыў вялікую папулярнасць тым, што ён казаў праўду людзям про те, як жити в Білорусі, і про Лукашенка. Ну, Пане Павле, от такий у нас розклад. А немає у вас, ну, принаймні у мене склалося відчуття, що Лукашенко його випустив, тому що, ну, все, вже не шкода. Насправді, він розуміє, що він нічого зробити не може. Ну, давайте будемо відвертими. Кабінет Світлани Тихановської, так, він десь допомагає білорусам в еміграції, але, ну, на що він впливає? От, чи може він щось змінити? Тому що, дивіться, Тихановського він відпустив, але одну із також головних опозиціонерок Марію Колєснікову він так і не відпустив. Можливо, Лукашенко просто розуміє, що Тихановський нічого не може зробити. І знову ж таки, говорячи про Крим, та, наболіли питання для Тихановських. Ну, не знаю, мені не сподобалось формулювання, що Крим – територія України. Ну, тобто, територія України, а взагалі він чий? Що, не можна просто сказати, Крим – це Україна? От, можливо, Лукашенко просто не вірить в силу Тихановських? Я думаю, што Тихановскі гэта имел на ўвазе. Калі чалавек кажа, што Крым гэта тэрыторыя Украіны, то, ну, Крым гэта Украіна, это чыстыя сінонімы. Я калі шчыра баяўся, што ён пачне прыдумляць нешта і юліць нейкім чынам, да, як от расійскія апозіцыянеры, калі іх пытаюцца, чый Крым, яны пачынаюць выдумляць нейкія дзіўныя фармуліроўкі, там, де юра, де факта, да, там яшчэ нешта, да, Тихановскі, на мою думку, абсолютно чётка сказал: Крым – гэта тэрыторыя Украіны, гэта не тэрыторыя России, гэта тэрыторыя Украіны. І я якраз гэтым яго адказам, ну і далей ён сказал: адчапіцеся ад Зеленского, это прэзідэнт-герой, да, это чалавек, які ў тых абставінах, у якіх он апынуўся, просто скукнуў вышэй за галаву і зрабіў тое, што немагчыма было зрабіць. Да, ну я вось гэты адказ увогуле на украінскую тэму яго трактую як вельмі праўкраінскі. Перад тым Тихановскага запыталіся, ці ён прарасійскі палітык. Да, і адказ быў не, ён ніколі не быў прарасійскім палітыкам. Ну а вось вельмі важнае пытанне вы задалі: ці можа Тихановскі што-небудзь зрабіць? Ці можа Колеснікова, калі ее выпусцяць, што-небудзь зрабіць? Ці Віктор Бабарыка, ці яшчэ нехта, Мікалай Статкевич, Павел Северынец. У нас все лідары апозіцыі фактычна вось гэтай старой сядзяць за кратамі ў Беларусі сёння, да? Я думаю, што сёння просто ніхто нічога не можа зрабіць. Ну, реально, калі б хто-небудзь ведаў, як скалупнуць Лукашэнку, калі б быў нейкі рэцэпт у каго-небудзь у галаве, у каго заўгодна, да? Ну, это б уже рабілі, да? І Тихановская б гэта рабіла, з Сергеем Тихановскім, без Сергея Тихановскага, неважна, да? Я б гэта рабіў, да? Шмат беларусаў, якія супрацьстаяць Лукашэнку, і яны б гэта рабілі. Нема такого рэцэпту. Лукашенко это добра разумее. І ў гэтым плане тое, што вы сказалі, это чыстая праўда. Ён можа без абсалютна ніякай небяспекі для сябе выпусціць і Тихановскага, і Колеснікаву, і Бабарыку, і ўсіх астатніх, вывесці іх в Польшу, в Літву,
куды заўгодна, не пускаць Беларусь і далей утрымліваць у Беларусі ўладу. Але праблема ў тым, што ён не выпускае. Вот Лукашенко вот такі помслівы, злапамятны чалавек, да, што нават ведаючы, што сёння гэтыя людзі нічога не змогуць з ім зрабіць, ніяк не змогуць пазбавіць яго ўлады, да, ніяк не змогуць паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, да, ён усё роўна трымае іх за кратамі. Таму што ў 2020-м ён так, прабачце, пересраў, да, яны такую яму нанеслі траўму 5 гадоў таму, што ён дагэтуль это памятае. І вот дагэтуль, можа быць, нават баіцца, да, што ўсё ж такі яны неяк сабяруцца і нешта зробяць. Так што, конечно, мы чакаем, што і іншыя палітвязні таксама выйдуць. Ну, тым больш, што пакуль не зразумела, што Лукашенко атрымае ЗША навзамен. Так, власне, Павле, хотіла про це поговорити. Візит Кіта Келлега. Ми ж розуміємо, що Лукашенко хотів би зняття певних санкцій, і для нього дуже важливою темою є Білорусь-Калій. Ну, окрім дипломатичних певних відносин, окрім там того, що він би хотів бути рукопожатним, Білорусь-Калій. І знаємо, що ось стосовно нього і також він говорив з Келлегом. Може бути ось це такий, знаєте, жест показовий, що окей, я готовий домовлятися, от вам політв'язні. Правда, не знаю, наскільки вони важливі для Трампа, але тим не менше, це такий, знаєте, жест з боку Лукашенка, от вам політв'язні, а мені давайте все ж таки почнемо розмову про Білорусь-Калій і інші наші важливі стратегічні підприємства. Трамп любить перамоги і вызваленне палітвязняў, сярод якіх быў яркі апазіцыйны лідар, і ёсць, гэта, безумоўна, перамога. Трамп ужо своей соседце Тру написал, что вот, дякуючи ему, вышли, значит, Вязни и Тихановский так само вышли. Так что, в принципе, вот то, что отбылось, это все уречище того, что любит и что робит Трамп. Пытание такое. Гэтыя палітвязні вышли просто за то, что Лукашенко пообнимался с Келлогом, продемонстровал всему свету, что он вообще-то рукопожатный, да, что до яго прыязджае, ну, вельмі блізкі да Трампа чыноўнік, это все ж таки спецпасланнік, да, один из самых опытных у администрации Трампа людей, Кит Келлог, да, и, значит, ну, дорога открыта, як бы, да, і ён атрымае яшчэ нешта. Тут цікавы момент, что сам Сергей Тихановский, вот сегодня падчас пресс-конференции сказал, что перед выходом агента КГБ, да, КГБ белорусского, яны рассказали ему, вероятно, для того, как он рассказал нам, да, на что яны различивают. То яны различиваются на то, что далее будут перамовы Трампа и Путина, про зняццё санкций из России, Путин поставить пытанне про санкции белорусские, а Трамп откажет, что так в Беларуси палітвязні, но мы ж не можем так вот просто, да, взять и снять санкции, да. І тады Лукашенко выпускае ўсіх астатніх палітвязняў і урачыста здымаюцца санкцыі з Расіі і з Беларусі адначасова. І гаворка толькі пра амерыканскія санкцыі. І гэта, калі шчыра, падобна больш на фантазіі. Як бы мы ж ведаем пра тое, што Трамп наадварот, у выпадку, калі там Путін будзе далей супраціўляцца спыненню вагню, вадзіць его за нос, да, дурачка з Трампа рабіць сваімі типа перамовами и типа дипломатии, да, то Трамп погрожает наоборот увести больш моцныя санкции там на краіны, якія гандлююць з Россией там 500% пошлін там и так далее. Ну так вот у Мінску ситуацию бачить так: давайте санкции в минус, да, и палітвязні выходят и живут далее свое жыццё там сем'ях з дзецьмі и так далее. Калі гэта атрымаецца, гэта будзе, по-першае, великая перамога Трампа, я думаю, по-другое, ну, великая перамога беларусаў, потому что самое галоўнае, что сёння мы мусім зрабіць, это любым способом достать людей з турмы. Я думаю, что и ваши гледачи яны бачылі, у якім стане выйшаў Сергей Тихановский, да? Ён вельмі высокі чалавек, ён прызнаўся, что его месяц откармливали перед выходом, да? И он все равно важит 79 килограмм, и он сказал: уявите себе, как я выглядал месяц тому. Да, выглядаю он, ну, я не хочу проводить параллели, але параллели сами собой напрошиваются с украинцами, которые выходят с российского полона, да.
То бок, ну, зразумела, што сітуацыя абсалютна іншая, але і Ціхановскі, і іншыя палітвязні, якіх сёння выпусцілі, ну, вот на іх скура вісіць, да, вот ямы на шчаках, там, да, яны худыя, значит, ну, то бок ёсць адчуванне, што не сахар там было жыццё, да, і вот таких Пане 1100. Павле, ну це саме собою зрозуміло, що, звичайно, у в'язниці воно взагалі не цукор, особливо якщо ти опонент диктатора. Там ми бачимо справді, які наші хлопці та дівчата повертаються. Але питання в тому, що ми продовжуємо нашу боротьбу зі зброєю в руках. І попри те, що ворог десь більше, попри те, що вони нас продовжують залякувати подальшою окупацією і намагаються вбивати просто нашу віру в Україну, все рівно ми цю боротьбу продовжуємо. Зараз, якщо Лукашенко всіх відпустить. Тут, знаєте, вірити, не вірити Трампу, це людина, ви самі бачите, з яким характером. Тобто він сьогодні ще казав про те, що удари по Ірану продовжуються. Вже вони кажуть, що ні, це була лише разова акція. І ми пам'ятаємо, як він казав, що все введе санкції, але вже не вводить і хоче їх пом'якшувати. І от випускає Лукашенка всіх білоруських в'язнів. А далі що? Білорусь повністю стає під Росією, стає частиною Росії. Просто Лукашенко стає рукопожатним, ну а в'язні просто собі живуть в Європі вільними людьми. А боротьба? Беларусь ужо, мне здаецца, пад Расіяй абсалютна цалкам, да, то бок тут нема ўжо нават прадмета торгу нейкага. Галоўнае ўсё ж таки, каб выйшлі людзі. Барацьба цяпер гэта таксама вельмі цяжкае пытанне. Ну, паўтаруся, калі б быў рэцэпт нейкі, мы б яго ўжо ўжывалі. Калі быў нейкі спосаб сёння з Лукашенко нешта зрабіць, мы б гэты спосаб выкарыстоўвалі. Магчыма, у людзей будуць нейкія ідэі, да? Магчыма, зменіцца сітуацыя, магчыма, прилетіць чорны лебедь, што-нибудь здарыцца з Пуціным, што-нибудь здарыцца з Лукашенком. Сітуацыя памяняецца, і тады беларусы ізноў вернуцца на вуліцы, ізноў вернуцца да актыўнага пратэсту. Сёння ж, ну, нема ў краіне патэнцыялу і нема лідараў, у прынцыпе, якія маглі б людзей падняць на пратэсты. Лукашенко трымае сваю ўладу на дручках міліцэйскіх, і гэтых дручкоў вельмі шмат, і кожнаму ўнутры Беларусі відавочна, што ну, нейкі пратэст прывядзе толькі да таго, што ты апынешся за кратамі. Да, таму ну, вот, грамадства проста закатанае пад асфальт, але я думаю, што людзі яны жывуць з фігамі в кармане, як бы ім толькі дай шанец, да, вось, толькі адкрый гэта в акно, каб людзі адчулі, што нешта сапраўды можа змяніцца ад пратэстаў, а не ты просто сядзеш там на 5 гадоў, да, калі ты выйдзеш пратэставаць, там, калі нешта зробіш. Вось, як толькі людзі адчуюць, што ну, можна, прыйшоў час, да, яны пачнуць пратэставаць ізноў. Я думаю, што людзі, навучаныя 20-м годам, яны будуць пратэставаць ўжо крыху по-іншаму, а не просто там выйсці на вуліцы, пастаяць і разайсціся. Пакуль што это просто немагчыма. На жаль. Вось. Тут я б параўнаў все ж таки больш сітуацыю з пратэстамі ў Беларусі з тым, што адбываецца ў Расіі. Там таксама мы ніякіх пратэстаў не бачым, там таксама людзі баяцца, хаця Расія вялікая, пуцінская ўлада не такая цэнтралізаваная і не такая моцная, да? Але там таксама ніяких протестів немає. Пане Павле, в Росії немає протестів, тому що вони не хочуть проти чогось. Їх все влаштовує. Ну, послухайте, їх все влаштовує. Ми бачимо цих російських так званих демократів і лібералів, і всі вони ламаються на питання Україні. Я вчора цитувала Латиніна, яку вже, до речі, винесли зі списку. Ну, і вони всі такі, і Шендерович, і всі, ну, вони всі такі, всі питаються всі ламаються на питанні України. Вони всі бояться свободи. Їм так комфортно, їм окей. Але якщо білорусам не комфортно, зараз пан Сирський говорить про те, що він не може виключати наступу з території Білорусі. Якщо так некомфортно білорусам, якщо все ж таки вони будуть проводити навчання, російська армія, білоруська армія, все, вже в білоруської армії буде зброя. Як ви вважаєте, ну цей же шанс можна було б використати, якщо раптом? Ну, у Білорусі шмат людей таксама адчувають себе комфортно. У Беларусі шмат людзей, ну, беларускае грамадства, яно вельмі палярызаванае, яно вельмі неаднароднае. У Беларусі шмат людзей атрымліваюць увогуле нарэшце ўпершыню ў сваёй жыцці нармальны заробак на заводах, якія
працуюць на расійскі военпрам. То бок грошы фактычна за кроў украінцаў, але гэта першы раз, калі гэтым людзям увогуле заплацілі нейкія нармальныя грошы, і яны там у розных раённых гарадах там яны могуць сабе нешта дазволіць. І гэтыя людзі, конечно, ну, яны не будуць пратэставаць. Войска не будзе пратэставаць, таму што Лукашенко залівае войска і міліцыю грашыма. Ён дазволіў, напрыклад, вайскоўцам праз нейкі тэрмін службы выкупляць кватэры, у якіх яны жывуць. Да? Это было пытанне не вырашанае все 30 гадоў, пакуль ён ва ўладзе. Да? Ну, вы ўяўляеце сабе, што такое для чалавека, які знаходзіцца на птушыных правах, да? У кватэры, якая яму не належыць, жыве з сям'ёй, значыцца, даць яму магчымасць нарэшце адчуць сябе гаспадаром, власнікам свайго жыцця, хаця б крыху. Да? І гэтыя людзі яны не будуць пратэставаць. Наадварот, яны выйдуць і будуць спыняць тых, хто все ж таки выйдзе на вуліцы супраць Лукашэнкі. У кого маральныя ёсць якасці, да, і для кого яны вышэйшыя за матэрыяльныя. Але такія людзі ёсць, і іх шмат. Просто цяпер зразумела, што нічога гэтыя людзі зрабіць з лукашэнкаўскай сістэмай не змогуць. Ну і што нам усім рабіць? Ну, чакаць, да, капіць сілы, вучыць мовы, хадзіць у трэнажорку, вучыцца страляць. Да, і боротися за збереження своєї рідної мови, тому що, відверто кажучи, мені було дивно, чому дружина Тихановського говорить з ним російською, а не білоруською мовою. Але так, знову ж таки, мені це так само резануло, абсолютно згодна з вами. При тому, що вона може розмовляти по-білоруську, і вона чомусь вибрала русську мову. Ладно, да. Боротися за своє і оберігати своє. Дякую вам. Павло Свердлов, головний редактор Єврорадіо, був разом із нами на зв'язку. Живі Білорусь, живі вічна. Що ж, я дякую всім тим, хто провів ці 2 години ефірні разом зі мною. Мені було з вами дуже добре. Зустрінуся з вами в п'ятницю в обід, а не зранку. Зранку буде Новіков, я буду в обід. Пам'ятайте, що маємо бути єдиними і сильними. І Україна, вона назавжди. Хлопчики та дівчатка. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.